Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра возера Свіцязь. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Давайте пачнем з галоўнага, з назвы. Сапраўды, возера Свіцязь – гэта такая адна з загадкавых, прыгожых і рамантычных азёраў у Беларусі, але з іншага боку мы дакладна не ведаем, чаму менавіта такая назва. Вучоныя кажуць, што ёсць балтскі такі гідронім, гідронім гэта назва вадаёму, і яно перакладаецца дакладна як чыстае, празрыстае, шкляное нават. Напрыклад, калі рамантыкі 19 стагоддзя яны апісвалі гэта возера, асабліва зімовае, казалі, што вельмі празрысты лёд, што праз лёд можна бачыць ажно да дна. А гэта, канешне, ў нейкім сэнсе пацвярджае этымалогію назвы. Таму будзем лічыць, што гэта сапраўды пераклад гэтай назвы. Свіцязь – гэта чыстае, празрыстае. Асноўныя характарыстыкі вадаёма. Гэта даволі такое вялікае возера, яно знаходзіцца на Наваградскім узвышшы. Дарэчы, чым характэрна, што калі мы кажам там пра паазёр'е, то звычайна возера яно дзе ў даліне знаходзіцца. А тут возера на ўзвышшы, 22 кіламетры ад Наваградка яно знаходзіцца, максімальная глыбіня да 15 метраў даходзіць, і ягоная плошча амаль 2,3 квадратных кіламетраў. Таму вось такое даволі вялікае возера. У пэўныя часы яно, канешне, было такім вельмі рыбным. Там было шмат рыбы, багатая флора, фауна. І, канешне, вось запаветны лес, вось гэты апеты Міцкевічам туганаўскі бор, гэта адзін з такіх найпрыгажэйшых лясных масіваў Беларусі. Гісторыя возера. Мы ведаем, што ўсе гэтыя беларускія азёры, яны асноўна з ледніковага перыяду паходзяць. Калі вось ляднік сыходзіў з Беларусі, утвараліся вадаёмы, якія вельмі моцна, скажем так, запоўнілі Беларусь. 20 000 азёраў. Гэта возера ў нашай гісторыі і ў нашай культуры, яно мае такую пэўную сваю адметнасць. Чаму? Таму што лічылася, што яно знаходзіцца на самых межах першапачатковага Вялікага княства Літоўскага. Што менавіта вось там хаваўся Міндоўг, там калісьці там на берагах гэтага возера, што там адбываліся першыя вось нейкія хрышчэнні яшчэ ў 13 стагоддзі. Гэта возера, яно прыцягвала ўвагу рамантыкаў 19 стагоддзя. І мы павінны сказаць, што возера Свіцязь, яно надзвычай такое уплывовае і маляўнічае у якасці такога прадмету літаратурных апісанняў. Возера Свіцязь у жыцці Адама Міцкевіча. Прыходзім да самай галоўнай, можа быць, старонкі ў гісторыі. Хачу падзякаваць за гэта пытанне, таму што Міцкевіч, ён шмат бываў там. Ён там нарадзіўся недалёка ад возера Свіцязь. Ён нарадзіўся ў Завоссі. І гэта галоўная была такая мясціна, дзе любілі праводзіць адпачынак сябры таварыства філаматаў-філарэтаў. Гэта Адам Міцкевіч, Ян Чачот, Тамаш Зан. Кожны з іх напісаў сваю баладу пра возера Свіцязь. Прыкладна ў адзін час з'яўляюцца 3 балады, напісаныя пра гэта возера. Адам Міцкевіч, ён звязваў са сваёй каханай Марыляй Верашчакай. Таксама звязваў з пачаткам гісторыі Вялікага княства Літоўскага. Калі мы возьмем баладу Свіцязь, пра якую мы сёння ўзгадвалі, то яна апісвае такі драматычны момант, што у 19 стагоддзі, пры жыцці Адама Міцкевіча, гэта возера было такім загадкавым, таямнічым і страшным для людзей. Людзі баяліся туды ісці. І вось адзін пан, які у валоданнях якога знаходзілася гэта возера, вырашыў, чаму людзі так баяцца? Трэба зрабіць такі невад вялікі, такую сетку, якая бы ахапіла ўсё возера, нарабіць чаўноў і з гэтымі чаўнамі прайсці праз усё возера і выцягнуць усё, што там ёсць. І вось што удасца выцягнуць, можа быць, якая пачвара там будзе, можа быць, які звер такі невядомы на вуліцы і так далей. І яны робяць гэтыя сеткі, закідаюць у гэта, цягнуць усе, ён збірае сялянаў з навакольных вёсак, і замест пачвары вось гэта выцягваюць маладую дзяўчыну. Выявілася, што гэта княгіня, якая загінула ў 13 стагоддзі. Гэта ўсё рамантычна так і напісвае. Гэта княгіня, дачка князя Тугана.
адсюль туганаўскі бор. Дачка князя Тугана, паплечніка Міндоўга. Калі на Міндоўга пайшло войска, то Міндоўг попрасіў Тугана абараніць Навагрудак, і Туган забраў усё рушэнне са Свіцязі, з гэтага гораду, і там засталіся толькі жанчыны, старыя і дзеці. І ён пакінуў безабаронным свой горад, але ўратаваў Навагрудак, уратаваў Міндоўга і ўратаваў Вялікае княства Літоўскае. Але ў той час, калі ён змагаўся з ворагам, да Свіцязі падышло варожае войска і захапіла. І тады вось жанчыны маліліся да Бога, і Бог сказаў, што я знішчу ўсіх ворагаў, але паколькі яны ўжо захапілі горад, я знішчу і вас. І горад праваліўся пад зямлю, і вада затапіла яго. Вось разам з ворагамі былі затоплены і жыхары, і вось гэта княжоўна, якая ахвяравала сваім жыццём, яна кажа, што жанчыны ператварыліся ў кветкі. У кветкі вось гэтыя, якія называюцца свіцязянкі. І калі ворагі зноў прыходзілі, і яны рабілі сабе вянкі з гэтых кветак альбо дарылі сваім нейкім прыхільніцам, то гэтыя кветкі забівалі іх. Яны нават пасля смерці абаранялі свой родны край. Вось такую маляўнічую баладу напісаў Адам Міцкевіч. Сэнс у тым, што Свіцязь гэта не назва возера, а назва гораду, які быў затоплены, а пазней назва перайшла на возера. Ці можам мы назваць возера Свіцязь беларускім турыстычным аб'ектам? Безумоўна, на сённяшні момант гэта адно з найпрыгажэйшых азёраў, і яно застаецца. І паколькі там яшчэ шмат аб'ектаў, звязаных з філаматамі філарэтамі, вось недалёка камень філаматаў філарэтаў знакаміты, там вось і гэтыя сцяжынкі там Адама і Марылі, то безумоўна яно прыцягваць да сябе турыстаў. Андрусь, ваши ўражанні ад Свіцязі? Я быў на Свіцязі, гэта было дзесьці 2006 ці 2007 год, ну, даволі ўжо даўно. І я памятаю маё першае ўражанне, што ты доўгі час ідзеш па лесе, праз нейкі момант, проста гэта быў летні дзень, сонца, якое адбівалася, пачало так рэзка свяціць проста ў вочы, і вось гэта асляпляльная такая прыгажосць гэтага возера. І я ўспомніў радкі з балады Адама Міцкевіча пра тое, што возера зліваецца з нябёсамі. І ў мяне было такое ж самае ўражанне. Роўняць вады і роўнасць нябёсаў. Вельмі роўная паверхня, і гэта вось неба і вада. Найлепшае ўражанне. Скончым сённяшнюю размову літаратурнай рэкламай. Свіцязь, Адам Міцкевіч. Калі пад'язджаеш начною парою і станеш да возера тварам, мігцяць зоркі ў небе, мігцяць пад табою, мігцяць там і месяцаў пара. Не знаеш, з-пад ног, можа гэта шкляная, ідзе аж да неба дарога, ці неба шкляное скляпенне схіляе табе аж пад самыя ногі. І той, другі бераг убачыць не ў сілах, з вышынямі возера зліта, нібыта вісіш ты на птахавых крылах у нейкім бяздонні блакіту. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!